Яшчэ адзін тыдзень прайшоў, паважаныя сябры. Яшчэ адзін тыдзень беларусы по всему свету пранеслі свой крыж. Хтосьці, як, напрыклад, трэнер беларускай зборнай па фрыстайлу, на жаль, пайшоў у лепшы свет, як і Александр Меленкевич. Вось хтосьці продолжае цягнуць яго далей. Ну а нашыя дэмсілы, для іх мінулы тыдзень был вельмі складаны, я думаю. Яны ж займаліся палітыкай. Вось і яны мужна пераадолелі сваю, я бы так назвал, паміж сабойчык перад спонсарамі. Ну і ну, попросили зноў денег, выгулялі свае касцюмы, драгоценности, гадзіннікі. Вось. Ксюша, здароў. Вітанне. Як справы сёння? Да, у мяне нармальна. Я гляжу, што сёння ад старта нас глядзіць 50 чалавек, такога ну, даўно не было. Вось, Уже так? ну да. Ну што, сябры. Окей, тады мы пачынаем. Сённяшняя наша «Света, што ты нясеш» будзе прысвечана таму, што адбывалася ў мінулыя выходныя междусабойчыку, который зладзілі нашыя дэмсілы. І давайте зараз сверым часы, як чутно. Напішыце, калі ласка, пажадана, каб вы адразу пісалі, як чутно. Васіліна, Як мяне вітаю. чутно таксама, вельмі важна. Можа, кагосьці з нас чутно. Да, я думаю, што всё нормально, таму што не пішуць. Адразу было шмат каментаў, зараз нас глядзіць 65 чалавек. Вось, ну што, тады, сябры, як кажуць там, да, паляцелі. Паляцелі. Ну, пра тое, што мяне не пусцілі на канферэнцыю, вы ведаеце. Вось, і дзякуючы, ну, гэта ўжо другі год запар адбываецца. Ну, і я думаю, што ні ў кога няма ніякіх сумневаў, ванплівосцей, што Ціханоўская і, ну, как Ціханоўская, хутчэй АГП, я так думаю, Ксюш, яны выстраілі цэнзуру, вось, і чакаюць на сваіх мерапрыемствах толькі канструктыўных людзей, ну, як і Александр Лукашенко, так, то бок он тоже кажа, што прыходзьце са сваімі ідэямі, вось, людзі, ось, ну, а тыя, а неканструктыўныя, паважаныя сябры, я баюся, што гэта частка маёй аўдыторыі, якія крытычна ставяцца да таго, што робіць дэмрух, падпісаны на канал Ксении Пляшковай, вось, которые задаюць пытанні, которые, ну, аналізуюць то, што адбываецца. Вось. Ну і давайте я зараз, Ксюш, адразу пакажу, каб не быць галаслоўным, як Святлана Ціханоўская, значит, што значыць цэнзура ад Светланы Ціханоўскай. Там буквально З задавальненнем Калі я не ўпэўненая, ці гэтыя людзі рэгістраваліся, ці яны запрошаны, не запрошаны, бо там таксама ёсць некалькі ўзроўняў праверкі людзей, і таксама з пункту гледжання бяспекі, калі ёсць, напрыклад, верагоднасць, што будуць нейкія правакацыі, то там службы, якія несуць за гэта адказнасць, могуць і не прапусціць. Гэта не заўжды палітычнае рашэнне, каб вы ведалі. Вось таму запрашаюцца канструктыўныя людзі. Понятно, да, то есть всё как бы то, за что я сидел у турме, да, і шмат хто з нас, это дзеля таго, каб падзялілі людзей на канструктыўных, неканструктыўных. А паслухайце, калі ласка, як гэтую версію пацверджвае яе падручная Ганна Красуліна. Чаму вы пішаце? Там галоўны в аргкамітэце? В аргкамітэце там калегіяльна прымаюцца Кто галоўны? рашэнні. Кто там председатель? Что значит Ведаеце, коллегиально? я не Коллегиально это ўваходзіла ў аргкамітэт, я вам нават не магу гэта коллегиально патлумачыць. гэта у Лукашенко. Ну, а вось, сябры. То бок Ганна Красуліна, я нагадаю, што мяне нібыта не Напісалі мне ў адказе, што няма месцаў, а Ганна Красуліна выдае зупэўне іншую версію. Вось, і спасылаецца на прыславутую калектыўную адпавядальнасць. То бок, а што, ніхто старшага няма, это калегіяльна. Ну, Ксюш, ну ты понимаешь, да, пра што я кажу? Вось. І гэта, если бы Трамп или Вэнс или Рубио, да, вообще имели представление, им, конечно, это, ну, наўрад ці цікава, да, потому что наших палітзняволеных яны вызваляюць, ну, походя, ну, просто разам з іншымі справамі. Ну, калі б яны зацікавілись, я думаю, што яны б цалкам перакрылі фінансаванне нашым дэмсілам, калі тое засталося. За УСАЙД асабісты дзякуй. Я думаю, што каментары яны б Кол больш не даваў бы ніводнаму СМІ нават на прэс-канферэнцыі, калі б такое здарылася, калі б яны даведаліся, як там вядуцца размовы. Калі б Коул паглядзеў мой эфір, калі я стаяў под гэтым, як людзі на абочине, на ўскрайку праздника демократии, он подумал: «Бля, что это за фигня, ребята, вы шо? Это же герой!» Калі б гэта быў нейкі незразумелы чалавек, нікому не вядомы, якога не пусцілі. Але ж ты чалавек, які адседзеў, пра якога яны самі казалі сярод палітзняволеных, каго трэба вызваляць і гэтак далей. І вось такое цэнзура ў них. А яшчэ вельмі цікава, што у другі дзень, наколькі я памятаю, гэта было ў другі дзень, яны казалі, што, а ці ў першы, там была фраза ад этой Ментусовой: «Сядайце бліжэй, таму што у нас шмат свабодных месцаў». Вось. У іх было, оказывается, шмат свабодных месцаў, а у Красуліна нешта кажа іншае. Гэта быў цырк на дроце. Я просто каментую пра тое, які абсурд здарыўся, што яны кажуць, што ў іх няма месцаў, але ж на самой канферэнцыі яны кажуць іншае. Там просто кожны момант можна каментаваць. Мне было шчыра лянота выразаць у кожны момант, але ж што памятаю, буду казаць, таму што я паглядзела амаль 2 дні. Таму мне трэба зараз малако за вредность. Вось. Сябры, я тоже напяўся, праглядзеў гэта ўсё і, как скажу вам, гэта Кажуць, было гук вельмі прапаў. цяжка. Вельмі трапны камент напісаў пастаянны глядач, я зараз яго зачытаю, Клим Серк: «Вы только вдумайтесь в факт. Сергея Петрухина, который выражает мнение части белорусов и которого сами эти белорусы профинансировали». Сябры, вялікі дзякуй вам за донаты, которые дозволили мне трапіць на конференцию. Вот, для поездки и выражения их мнения. Его не пустили на конференцию люди, которых финансируют третьи лица, а сами они позиционируют себя демократами, представляющими интересы белорусов. Возникает вопрос, чьи интересы они представляют? Ну, чьи? Ну, доноров, наверное. А какие интересы у доноров, мы, наверное, ну, не узнаем в ближайшее время. Мне гэта нагадвае одну сітуацыю, якая здарылася са мной падчас нейкага мерапрыемства. Гэта было пасля нейкага мерапрыемства на Ратушнай плошчы у Вільні, калі у хлопцаў з дваравых маіх чатаў у нас быў актыў, які усе былі ананімы, таму што большасць людзей была ў Беларусі на той момант. Гэта быў 21 год, першая палова 21 года, і было нейкае мерапрыемства, дзе удзельнічаў Матолька. І мне хлопцы сказалі: «Ксюша, калі будзе магчымасць, звярніце да Матолькі, і вось у нас ёсць пытанне да яго, прапанова, вось, скажы яму, калі ласка». Я кажу, а на той момант я уже пасварылася з ім. Я кажу, что, ну, я с ним пасварылася, они сказали, что ты наш голос, таму просто перадай вось гэта і гэта. І я падыходжу, я тады была з іншым дваравым актывістам у Вільні, падыходжу да Матолькі, і Матолька ну, размаўляе з гэтым хлопцам, і калі я да яго звяртаюся, у мяне есть пытанне ад ребят, і я кажу, якіх менавіта, якія гэта актывісты, ён кажа: «А з табой мы размаўлялі тады апошні раз, пайшла нахуй». І гэта было пры шмат людзей. Вось, прабачце за мат, але гэта было сапраўды з матам, і вось гэта было тое самае, калі я была голасам іншых людзей, і мяне не хацелі пачуць толькі таму, што я Ксюша. І тут таму, што вось ты Петрухін, таму людзі спадзяюцца, што ты можаш задаць іхнія пытанні, але ж цябе ніхто не жадае чуць. Ну, і я хацеў бы яшчэ таксама, сябры, крышачку вам прояснить про гэту, про Конопацкую. Я, Ксюша, был в шоке, я прихожу вечером, там, короче, все эти Еврорадио, все фейкометы пишут, что Петрухин пришел на акцию, которую организовала Конопацкая. Я нагадаю, что Конопацкая, бацька яе, фінансаваў Лябедзьку, партыю Лябедзькі, партыю мёртвых душаў, да, то бок, а Лукашенко выкарыстоўваў, ну, праз гэтага бацьку гэтую партыю для Захаду, чтоб паказваць, што ў Беларусі ёсць дэмакратыя, а вось Ганна Канапацкая, яна ў гэтым АГП састаіць. Вось, сябры, я вам скажу, што гэтую акцыю я рабіў для яе афішу, вось яна, вот, это я рабіў. Акцыю я не арганізоўваў. Ну, там как была акция, там просто людзі з Варшавы, яны прыйшлі, ну, згадзіліся прыйсці там, ну, сказали: «Мы можем там прыйсці, падтрымаць табе». Акцыю арганізаваў, значит, Мікалай Мінькоў, вось ён перад вами, вось, ён арганізатар этой акции. Может, где-то была акция Конопацкая, это Лебедько должен знать, потому что вы, ну, Лебедько как бы ее, там, ну, как бы зависимый от ее папы, и он должен знать их планы. Вот. Ну, а Николай Миньков сообщает, что спадар Федоров, который з ім на фотографии, у которого падчас майго стрыма здарыўся інсульт, што ён нібыта у нармальных умовах, у нармальным месцы. Сябры, я вельмі этому рад, но скажу вам, что, блин, не дай бог, не дай бог, мы не ведаем, что там, ну, хоть хорошие навіны. Я желаю спадару Анатолію Фёдорову здароўя, усяго найлепшага і, короче, ну, желаю вам, блин, идти по этой доле эмигрантской, тяжкой, ну, блин, как вам было як мага лягчэй. Так, ну что, Ксюш, Да, увогуле, я будем памятаю, пераходзіць. калі гэты эфір здарыўся, падчас свайго эфіру, тады многія куча інфарматараў там смяяліся з таго, што вось і яны зларадствавалі, таму што Да гэта ладно, здарылася з чалавекам, нават калі ты не любіш. Не будем на гэтым завастраць увагу, как Ой, бы. окей. Так, Так, у нас так, есть давай, что абмяркоўваць. Давай почитаем комменты. Дзякуй за донаты, Василина, дзякуй за донаты, Оксана. Это трамписты с Америки. Вот. Так. Ну что, это говорит о том, ну, то, что меня не пустили, что эти псевдодемократы не могут ответить ни на один неудобный вопрос, который им может задать Петрухин, потому что они воры и мошенники, которые организовали бизнес на крови. Да, думаю, что да. Я жадаю паведаміць пра тое. Ну, самае галоўнае, што яны себе показалі, хто яны, какую дэмакрацыю яны будуюць. Так. Так, я жадаю Таксама пра пытанне ў мяне, да, асобна быў каментар пра тое, што яны задаваліся скоупам, і было абмежаванне па часе, і нельга было сказаць нешта, а трэба было проста пытанне. Але ж пытанні не задаюцца так, і некалі бывае, што трэба нейкую уводную спачатку сказаць, а потым задаць пытанне, таму што можа быць нейкае другое, як это, нейкі іншы сэнс у пытанні, калі яго задаць без кантэксту. А яны хацелі, каб пытанне было без кантэксту, і як адказаў, так адказаў. Што гэта было, я увогуле не разумею. У іх мала таго, што яны фільтравалі, хто можа пайсці на гэту канферэнцыю, але ж і сярод тых, хто туды патрапіў, была вельмі жорсткая цэнзура і 30 секунд, не болей. Ну, я хочу сказать, что, сябры, я там написал, что сход лжеактывістаў. Я хочу крышачку поправиться, ни в коем разе я не хочу брать усех агулам, але лжеактывісты, імітатары барацьбы, ну, я всех не маю пад увагай. Гэта перш за ўсё гэтыя дэмсілы, чальцы КР, все гэты офісы, кабінеты, якія за кошт грантаў дэкларуюць сябе, што яны нашыя прадстаўнікі, і робяць вось такія междусобойчики. Посмотрев конференцию, я понял, что они уже делят власть в РБ, что этим людям на трибуне абсолютно неинтересны проблемы простого белоруса, не обсуждали, как объединить белорусов или единый центр. Ну, я, блин, ну это уже как бы, это столько уже как бы год ідзе, да, и они, Бабарика их вельмі добра, мы про гэта ніжэй поговорим, протрезвил, да. Они, да, они думают, что они типа переемники, и они должны участвовать в транзите власти. Но это как бы, наверное, это может быть, но они так думают. Меня это, например, пугает. Я не хочу, чтобы так случилось, да. Мельникову тоже никто не обсуждал, как будто не было. Очень правильное пытанне. Ну, сбежала с деньгами оппозиции, третье лицо оппозиции в эмиграции и оказалась шпионом КГБ. Ну и ладно, нового найдем. Совершенно верно. И мы не слышали про А яшчэ возбуждение. Было вельмі цікавае пытанне ад Розы. Не пытанне, а яна пыталась сказаць, які Брухан замечательный чалавек, і як яна ім восхищается, і казала пра то: «Я ведаю, як цяжка быць на гэтай пасадзе, таму што вось калі я была у Каардынацыйнай радзе, тады спікеру было вельмі цяжка», і яна сказала такую фразу: «Там кожны сам сабе цар, а управлять стадом царей — это очень сложно». І вось Ну, вельмі ну, цікава то, что ну, яна рабіла камплімент, что гэта цяжкая пасада, якую займала хто? Агентка КДБ Мельнікова. То есть гэта для мяне было вельмі смешна, что яна пахваліла, можна сказаць, Мельнікаву яшчэ. Вось такім чынам яна яе вспомнила. Так, да плевать, они хотели на слова Бабарыки. На следующий год его тоже не пустят. Будете с ним на пару вести под дверями. Думаю, вряд ли он со мной будет. Что касается Розы Турарбековой, которая в 2020 году называла Лукашенко президентом, писала работы. Короче, не будем про нее сейчас говорить. Вела себя она отвратно, лебезила, подстилала там, ну, короче, не хочу пересказывать, калі маеце час, а гэта цяжка, паглядзіце, калі ласка. Ну што, пачнем тады з першай панелі, што ў нас тут? Латушка, першая панель, Пал Палыч, вот, неожиданно нарвался он на Бабарыку. Называлась первая панель «Не чакаць, а ствараць акно магчымасцей». Вось. А уже на другі дзень Латушка паведамляе Радыё Рацыя, што абсалютна адваротнае, што акно можа адкрыцца ў любы момант, таму трэба быць гатовым. Ну так што, мы это окно ствараем ці мы яго чакаем уже 6 лет, Пал Палыч, 6 лет. Ну и давайте Бабарику сейчас немножко обсудим, да, который просто Я встал и сказал. заблыталася ўвогуле. Я пока. Который просто встал и сказал: а что мы сделали значит, за эти 6 лет, вот, и чаму 6,5 миллионов белорусов павінны выбрать людей, которые сидят в этой зале, вот, и кто яны ўвогуле такія, гэтыя людзі, адкуль яны узяліся. Вось. Ну и там уже про друзей понятно, уже даже анекдоты стали придумывать, это у нас разные друзья, да, у кого-то Мельникова, да, у кого-то Федоров, ну, напрыклад. Вот. И у той же. Ты что-то хочешь про Бабарыку сказать, Ксюш? Давай, ты ж там вся аж Так, я кипела. хочу дадаць пра Бабарыку. Так. Пра Бабарыку я згодна, што яго пазіцыя пра тое, што так, а што вы зрабілі, а хто вас ведае ўвогуле, там было амаль іншымі словамі, але нешта такое, што у Беларусі няма ніякага увогуле ніякіх. Вот. Але вось як тут пишуць у каментах, што Бабарыка — это дазвалительная пазіцыя к апазіцыі, я згодна, потому что Быў такі момант у 22 годзе, калі Латушка пачаў быць апазіцыяй да Ціханоўскай, і вы гэта мне троху нагадвае, але мне Бабарыка нагадвае нешта іншае, гэта як Краўцоў. Краўцоў некалі таксама выказваўся такім чынам, што яго пазіцыя была амаль як у Пазняка, а я згодна была з гэтай пазіцыяй. І выглядала так, што Краўцоў вельмі разумны чалавек. Але ж не, ён разумны, безумоўна, але ж гэта не адмяняе таго, што ў яго свае нейкія выгады ў гэтым усім. І вось Бабарыка, ён робіць таксама сваю гульню гуляе. То есть я у канкрэтны момант яго падтрымліваю, што ён сказаў, але ж я лічу шчыра, што Бабарыка — гэта самы опасны чалавек у апазіцыі ўвогуле, таму што ён разумны, таму што ён кажа нарэшце вельмі трапныя рэчы, але ж вось з гэтым праектам і увогуле смешна. Я хочу трошкі вось адысці ад тэмы канферэнцыі, таму што гэта мне падаецца троху все-таки да яе мае нейкая, гэта ўсё все-таки пра канферэнцыю, таму што за дзень да канферэнцыі Бабарыка сказаў пра тое, што выходзіць у яго праекты, ён адкрыў кампаніі, звязаныя з ІІ. Чалавек выйшаў паўгады таму. Ён стаў спецыялістам па ІІ праз паўгады, гэта неяк дзіўна. А калі ж у яго ёсць нейкія эксперты, калі гэта сапраўдныя эксперты, на гэта патрэбны грошы. І калі ж ты робіш, чалавек, нейкі праект, які пазіцыянуецца як сацыяльна значымы, тады патрэбна таксама, як з усімі дэмсіламі, патрэбна ведаць, пад чые фінансаванне гэты праект выдадзены. Таму што добрыя спецы не будуць работаць задарма, мы гэта ведаем, калі яны ёсць. Калі гэтага няма і гэта увогуле просто цэтлік, што у нас і вось, і у нас мы прыделалі, навошта — незразумела, нічога не тлумачылася. Але ж ён кажа, што гэта не мае да канферэнцыі ніякага дачынення, калі Роза яго пытае троху пра гэтыя праекты. Але ж ён пра іх сказаў на как-то у меня с речью очень много хочется сказать, и как я путаю слегка. В общем, накануне конференции он про это сказал. В общем, это такой очень специфический человек. Нет, я таксама стаўлюся да яго, я б за яго ніколі не галасаваў, але мне спадабалася, што ён сказаў вельмі трапныя рэчы у сваіх, вядома, мэтах. Вось. І яны проста ацвярозілі гэтую публіку. Яго ўжо пачалі хейціць, уже этот, как его, Вадим Мажейка, это, как ее, твоя подруга Оля Токарчук. Вот, уже все, они уже валят там полным ходом, но я думаю, там, что они еще будут делать. Кстати, ён жа попросил у сваёй рэчы, Павел Павлович Латушка, друг и протеже Мельниковой, у заходніх партнёраў, каб яны узмацнілі інстытуцыі, которые пабудавала АГП, то бок НАУ, кабінет, каардынацыйную раду. То бок, блядь, вынікаў нет, справаздач нет, модель, которая, бля, 6 лет, которую просто Бабарика вот так вот оба развалил щелчком пальцев, что они там все стали, заколотила их, да, вот. И все не работает, ну как не стыдно, ну Пал Палыч, ну понятно, что там вам надо там для дочки своей там сделать, там еще, наверное, вы хотите там подзаработать ей баблишко, да. У этого сын вышел с тюрьмы, у Лебедька, вот. Не працует ваша модель, вот. Так что там заспиртовывайте Светлану, будет и она Светланой Сурвила, ось. А вы пойдзеце на працу, таму што я думаю, што калі кончыцца вайна з Украінай, і нічога вы не атрымаеце. Только вось останется Света Сурвила, вот, ну еще, может, пісьменнік Конституции там и Добровольские, вот. Так что все, левые задолбали, вынікаў не. А? Кажы, кажы, кажы. Тут кажуць, вось донат, дзякуй за донат, скажу замест цябе. У Бабарыка огромная связь с ИПАМ, и поищите фамилию Багрецов, они его и вытягивали из тюрьмы. Я хочу дадаць на гэты конт. Таму что я не разумею, можа, мне нехта адкажа, можете мне написать у прыват, у мой чат ці у мой канал, куды-небудзь, я адкрыта да камунікацыі любых. Вось я ведаю, што бабарыканцы неяк, і не толькі бабарыканцы, некаторыя група, наколькі я ведаю, гэтага Кавалеўскага, таксама неяк павязана з айцішкай у Сіліконавай даліне. Вось і ЭПАМ, я не разумею, вось до сих пор, якое дачыненне ЭПАМ і якую выгаду мае, фінансуе бабрыканцаў. Таму што, наколькі я ведаю, помимо Баграцова яшчэ ж Краўцоў у ЭПАМе працуе, але ж працуе там, ну, атрымоўвае зарплату, а ці што, Не, не ну, ведаю. Слухай, Гэта ну, мне ну, пачкі нет, казалі. Я у него пытался, и он сказал, что ён працуе, то бок, ну, і, ну, і няма как бы падстаў яму не верыць. Чалавек кажа: «Я працую в ИПАМ, зарабляю», ну, чаму яму не Ён верыць? кажа, але ж мне кажуць, што ў яго няма праектаў. То есть Ну, мы фактычна не ён ведаем. лічыцца. Ну, пра гэта навошта Так, нам я не казаць? ведаю. Я кажу, што гэта на ўзроўні птушак, гэта ў мяне пытанне. Можа, хто ведае, можа, хто мне пазлікі прынясе. Вось. І гэта вельмі цікава, што айцішка нейкім чынам мае дачыненне да Бабарыкі, і вось гэта з аднаго боку гэта добра, айцішнікі, я сама працую ў IT, і гэта вельмі добра, што яны падтрымліваюць нешта, але ж гэтыя людзі, яны мелі дачыненне, вот той же Баграцоў, ён же ў Маскву ездзіў у 22, про 21 Багрецова. годзе. Да. Ну давай, Ксюш, давай ближе к конференции, а то мы будем так сидеть Так. до 10 часов. Ребята, я одел кепочку, в которой стоял под конференцией. Так, и что мы? Второй блок, где ж они? А, вот украинцы, А можно да? я еще дадам про першую панель? У меня про першую много, про другие промолчу. Ну, больше. давай. Вось я хочу сказаць яшчэ про тое, што вось увогуле пракаментую пра ўсіх іх, што Латушка адно і тое ж кажа. Ціханоўская, вельмі цікава было, што Роза сказала, яна извинилась за тое, што яна не сказала пра прэзідэнта-электа. Гэта вот, вось там вот трэба вам паглядзець, у каго ёсць час, вось фонам просто паглядзіце, каб пакуль гатуеце ці едзеце куды-небудзь. Кажа, што прашу прабачэння, што не сказала, як яна сказала, важныя статусныя моманты. Не сказала, што яна прэзідэнтка-элект. Вось, Светлана Тихановская. Ну, там и Тихановская, Латушка яе президенткой называл. Там они все друг друга как бы называют, как бы, ну, у них своя тусня, свой пузырь, Не, там, а там было, они там президенты. Прям поджилки у яе трэсліся, як яна казала гэта. Так, а яшчэ пра Северынца. Вось гэта было вельмі цудоўна. Ён такі, я не ведаю, смешны троху. Я не ведаю, то ли он шчыра вось у гэта ўсё верыць, ці не знаю, ці дурны, ці за грошы. Нет. Вось, і ён там кажа, бо Божа дапаможа, можна сказаць. Але ж было цікава, калі яны пыталіся, ён казаў пра тое, што у нас ёсць кадры ўжо падрыхтаваныя, і што нам вось наши дыпламаты смогуць транзит сделать. Вось тут я скажу, што гэта сапраўды неяк трывожна, таму што ну, якія кадры гэтыя людзі, іх не трэба ўпускаць у Беларусь, я лічу. Яны нічога не зрабілі, а толькі развалілі за 6 год. Вось. І пры Брухана тоже было цікава, што ён сказаў пра венесуэльскую апазіцыю, як гэта, вось, ну, гэта дурасць нейкая. Чалавек кажа, якая ўплывовая венесуэльская апазіцыя, але ж не кажа, якое дачыненне венесуэльская апазіцыя, па якой яны прынялі ў Каардынацыйнай радзе нейкі там, не ведаю, паперу Нейкую нейкую, резолюцию, которую очередную яны прымаюць, беспонтовую Резолюцию. резолюцию, которая ни до чего не обовязывает. Ну, Так. там Так, ён кажа, якая ўплывовая венесуэльская апазіцыя. А, добра, окей, я нам пошла на круглый стол. Па-першае, у яе няма улады, але ж, допустим, вось представим, што заўтра венесуэльская апазіцыя прыходзіць да ўлады. Якое дачыненне яна, чорт возьми, мае да Беларусі? Вот здесь я сказал. Вот он похвастался, что Венесуэла На круглы стол, але ж вот нас критикуют за Венесуэлу. Я не зразумела, гэта нейкая дурасць просто. Вот. Ну, а Тихановская надеется на Украину. Я так зразумела, якраз та панель была пра Украіну. Але ж ва Украіне зараз всё не вельмі добра, там патрыётаў няма для перахвату балістыкі, таму, ну, спадзявацца на Украіну — гэта такая сабе невыйгрышная стратэгія, Светлана Георгиевна. Я ўсё. Ну, па Украіне, как бы, што украінцы? Яны прыехалі, яны працуюць у мэтах сваёй краіны. Ну, Чарнагор сказал самае галоўнае, самае важнае, што для іх гэта пытанне бяспекі. Вось. А Яўген Магда, палітолаг, вось, ён не заўважыў никаких змен істотных. Так што тое, што ну, нашы, магчыма, лічаць то, што украінцы прыехалі на гэта мерапрыемства, вось, гэта можа нейкі поспех для іх, но насамрэч гэта, ну, просто як бы, ну, ні аб чым. Таму што а беларусам што? Што стане пасля гэтага візіту лягчэй нашым дыаспора, там стане лягчэй, стане лягчэй нашым ваярам? Ну нет, конечно. А как гэта набліжае нашу Там яны ж змянілі гэтую дачку КДБшніка і жонку КДБшніка на Зазулінскую. Вось таксама памянялі у бардэлі краваці. Подвинули. Ну, слухай, по поводу Светланы Шацілінай мы завтра будем с Шэрым Котом размаўляць. Паглядзіце, калі ласка, яе відэа на Еўрарадыё. Мне падаецца, што відэа вельмі цікавае. Зраблю спойлер, да, то бок яна, падпісаўшы НГОшку, распавяла такім языком, нікога не абражаючы, распавяла, што такое дэмсілы і як яны працуюць. Афігенны эфір. Завтра мы с Шэрым Котом будем яго абмяркоўваць, так што заходзьце завтра. Ксюш, что там по третьему? Постлукашенковская Беларусь, третий был, третья панель. Что будем рабіць пасля Лукашэнкі? Мне вот что самое цікавае, что у іх Там не было. фантазіі нейкія, калі шчыра. Няма Не, ніякай дачынення да рэальнасці нейкай. Не, я просто хотел сказать, что все тэмы, якія яны выбралі, все гэтыя панелі, они абсолютно бяспечныя для іх і просто типа паразмаўляць. Вось. То бок потом, калі Лукашенко не будзе, блядь, мы сделаем реформы, транзит в этой будущей державе. Так а где дорога вот туда? Как мы туда придем? Вы что думаете, что типа Я они хочу умрут, спытаць другое. Лукашенко помре, а вы Дзе такие тут прископите дэмакратыя? туды и такие скажете: «Мы зараз будем рабіць реформы». Да там уже будет, знаете, колькі там до вас, москалей там и яшчэ кого. Ну, калі яны будут у силах там, да? Или вы думаете, что вы дачакаецеся такого окна магчымасці, что Лукашенко крякнет, и вы такие придете и будете там, типа, делать реформы в Новой Беларуси? Ну, чаго это так? Гэта ўвогуле добра мець нейкі roadmap, вось дарожную карту таго, як вы плануеце рабіць у нейкіх абставінах, калі Лукашенко памрэ. Гэта вельмі добра. Але ж рэформы павінны быць исходя из бягучай сітуацыі. Калі яны зараз іх робяць, праз 5 год гэтыя рэформы могуць быць ну, троху неактуальнымі. І яшчэ ж гэта я не кажу, што рэформы іх увогуле не маюць дачынення да Беларусі зараз. Але ж представім, што яны вельмі добрыя, гэты рэформы. Акрамя таго, мы не ведаем, хто прыйдзе в Беларусь. То есть трэба, помимо того, яны вот усю канферэнцыю кажуць так, што яны прыемнікі гэтай улады. Але ж, ребята, вам ніхто эту уладу просто так не аддасць. Нават у 91 годзе Пазняку, якога я паважаю бясконца, яму ніхто не аддаў уладу, хотя он дамагаўся яе, ён дамагаўся незалежнасці Беларусі. І так і будзе. Вы будете адна кропка, нават калі вы будете неяк маць дачыненне да ураду беларускага часовага ці потым пастаяннага нейкага, вы будете одна кропка з іншых. Будут лукашысты, будут рускія, будуць яшчэ нейкія там, не знаю, НЛО прилетяць. І вось вы будете змагацца яшчэ з гэтымі людзьмі, неяк дамаўляцца. Але ж калі вы не можете дамаўляцца вось з Пятрухіным, з Ксюшай, там яшчэ з некім, нават з Бабарыкай, а вы яго не чуеце, То як вы будзеце размаўляць увогуле з гэтымі людзьмі, якія будуць гэтую ўладу у вас адбіраць? Вось, Ну я не вось. разумею, таму якая постлукашэнкаўская Беларусь, я не разумею. Там, ну, там фантазіі былі просто, і тэмы былі такія, якія вось просто палёт фантазіі. Я сёння п'ю каву і вось размышляю. То есть, ну, яна не мае ніякага дачынення да таго, што мы маем у Беларусі ці за межамі. Па-за межамі Беларусі ўвогуле шмат праблем, якія не былі агучаны вот, на столечку. Ну вось тут хорошее трапное пытанне, в смысле ремарка, что Алекс пишет, что они так и не обсудили проблемы белорусов в Украине, и это убило. Я не понимаю, зачем они вообще эту войну обсуждают и боевые действия, если белорусов это никак не касается. Ну, я не согласен, что это не касается никак, касается, но то, что они вообще не Касается, обсуждают але ж гэта не канферэнцыя Беларусі, я лічу. Гэта асобная панель, асобная канферэнцыя павінна быць. Гэта вельмі вялікае пытанне, якое нельга выносіць на час, калі мы пазвалі нейкіх украінцаў. Украінцы ездзяць паўсюль, таму што ім патрэбна зараз дамаўляцца хоць з чортам, хоць кім угодно. Там у іх вайна. Ім плеваць, з кім размаўляць, з Ціханоўскай ці з Лукашенко, абы дапамаглі неяк. Вось, таму што калі яны былі на канферэнцыях, гэта нічога не значыць. Да, и они про людей, которые живут в Украине, не думают вообще, вы гэта ведаеце, пра ваяроў яны не думаюць зусім. Яны вось там пиарили там полк ПКК, да, с этими Микола, Ваниш, Кабанчук откуда вышел, да, Кит, вот для них гэта была пиар-кампания, потому что, ну, сапраўдныя ваяры, яны воююць. Так, ну что, Ну, одна дзяўчына, вось чаму я сказала пра Сафію, адна дзяўчына у твиттары, яна і у фейсбуку ёсць, яна казала, пісала, што ну, увогуле усе пытанні вырашаюць яны самі, дыаспора, яна з'яўляецца часткай дыаспоры, і яна жонка загінулага ваяра. І вось яна пасмяялася з таго, што назначылі Зазулінскую, таму што, ну, яна для них увогуле як клоун нейкі. Вось. І цікава, пераедзе Зазулінская ці яна будзе неяк з Літвы управляць Украінай, вось мне Не, цікава. Наверное, пераедзе. Ну, я просто бы как бы нагадал, что у Зазулинской тоже кейс такой, ну, не вельмі, да, сына пристроила в фонд своего, вот, и, ну, короче, всё, бля, ну, Сына всё. участкового. Участкового, Участкового он еще, я думал, напомню. то, ну, короче, то ли пожарник, то ли что, просто нет, это важно проговаривать, просто кто там Ой, вообще. Департамент охраны он, либо это, ну, надо сказать, что человек Ладно. работал в системе. Всё. Короче, да, мент там или силовик. Четвертая панель, сябры, называлася «Беларусь як лаборатория авторитарных режимов». Ну, блин, название мне не очень понятное, почему лаборатория, что там они придумали. Это, наверное, Костюгова там, ну, мне так кажется, что-нибудь такое типа, да, оригинальное. Адказнасць, праваабарона, бяспека, вось. Ну, а что? Так а что з гэтага, ну, што абараняе з таго, што яны казалі, беларуса сёння, што абараняе? Не калісьці пасля пераменаў, а сёння што? Вось мне звонил хлопец с этого, там, дзе яны жывуць у закінутых дамах у Варшаве. Кажа: «Прыйдзі». Я кажу: «Ну, стары, ну я только могу прыйсці паздымаць». Он говорит: «Да не, у нас тут облавы, беларусы там живут, шмат там з беларусаў жыве у закінутых дамах, таму што недзе, ну, праблемы ў іх». Вось яны там распавядаюць, да? Вось. І я вось тое самае, сябры, нагадаю, што пакуль там, а яны на гэтай канферэнцыі разважаюць пра правы чалавека, бяспеку, незалежныя медыа, блядь, эти каштоўнасці дэмакратычныя, я стаю там внизу, Колькі каштуе, і ніхто я у нагадаю, мяне колькі каштуе ўвогуле гэты гатэль, які яны знялі на 2 дня з кавай і іншым. Ну, мы Гэтыя зараз грошы дапамаглі бы каму-небудзь, напрыклад. Мы пра гэта зараз пагаворым, да. То есть, глядзіце, побач са мной людзі з «Вясны», да, нобелевскія лаўрэаты, Баш, бастунец, да, то бок СМІ, вось, і ніхто не падышоў, не запытаўся, а што здарылася, Сергей? Бо калі раней, калі меня судили, там с ментами у меня были терки, на мой суд прыязджаў Стефанович, Беляцкі, я ім за это вельмі ўдзячны, яны меня вельмі падтрымалі. І, ну, мне незразумела, а што змянілася? Чаму зараз не, я ж не кажу, што мне там трэба ад вас увага, но вам што, бля, не интересно? Ну, чаму не интересно? То бок у Варшаве стоит блогер, который узнагароджаны Святланай, которых наградили вашего этого Владимира Лабковича, Стефановича, ну, этом незломности, там, яны уже напрыдумалі. Бля, дзяржавы няма, а награды ў них ёсць, бля, і планы ў них ёсць, да? Вось, што цікава. Вось. І гэта вось паказчык, што са сцэны мы будзем пиздеть пра ўсё, што заўгодна, гэта лягко. А стаіць сітуацыя 2 метра ад цябе, і што? І што? Сітуацыі нібыта няма, да? Ну, просто вот это паказчык, я надеюсь, что дойдет это до Венса, до Рубио, до Трампа, ребята. Я же им пишу, кстати. Там они отвечают мне, ну, только, конечно, не они, но Так і отвечают. Яшчэ вось многія кажуць, што а як гэта Пятрухін даносчык піша пісьма ў Белы дом. Маладзец, што піша, скажу у эфіры гэта, хто-небудзь гэта выражыце і кажыце, што Ксюша падтрымлівае даносы. Так, даносы Трампу я А при чем падтрымліваю, а тут яшчэ доносы? можна. А при чем тут доносы? А тут А вообще гэта як з Васінай, мяне ж даносчыцай тады празвалі. Тут кажуць, што калі пачулі, што ты пісьма пішаш у амерыканскі урад, яны кажуць, што гэта данос. Які данос? Працуйце добра. Значит, Тады не сябры, будзе ніякіх я пишу не даносаў. только американцам, я пишу полякам, я пишу воеводе Варшавы, я пишу мэру Варшавы, Идеально. Часковскому, я пишу, мне нужно узнать, где справаздачи ЦБС и проспекта. Их нет. Может, я плохо ищу. Но польская дзяржава вливает туда грошы, а справаздач нет. Мне кажется, это цікавым, я на гэта звяртаю увагу. Пакажуць справаздачы, добра, я, ну, буду, ну, рады, што вось у нас ёсць ну, справаздачы. Сябры, написал мне один працадаўца, Павел яго завуць, блин, ну, не помню, значит, прозвішча яго. Раней ён был у Павел Козлов, я так разумею, таму што ў каментарах тут напісаў Глеб, самы добры прыклад салідарнасці і рэальнай дапамогі — гэта прыклад Паўла Козлова. Калі так будзе, то і справа пойдзе. Вось, Я разумею, што значит, гэта пра яго. Да, я збіраюся да яго на працу. Адразу вам скажу, вось телефон, вось, категория Б, бусы до 3,5 тонн, и возить по Европе, по-моему, одежду. Ну, неважно, что, может, не одежду, но он мне говорил про одежду. Вот, пожалуйста, только проверяйте всю информацию. Полностью будете разговаривать. Не то, что там Сергей Петрухин сказал, ему можно верить, там нет. Все проверяйте, вот. И я желаю вам удачи. Ну, устраивайтесь, вот. Ну, сообщайте, может, кому-то нужна праца. Вот. Помните, что только бывшие политзаключенные. Других людей, ну, он мне так сказал, он не берет. Только те, кто не ездят в Беларусь, только те, кто имеет статус беженца. Павел, спасибо тебе большое. Я очень надеюсь, что твоя прапанова облегчить ну, белорусам, которые живут у эмиграции, нести свой крыж тяжкий и крыж иммиграции. Так, ну что, ты там казала, хотела обсудить Ментусова и Бабина, гэты ролик, да? Ну, ты мне давала, что яны казалі. А Бабін, это второй, я не ведаю яго прозвішча. Так, можна, да. Значит, сябры, ставим этот рол, смотрим. Это Ксюша кажа, што это цікавая рэч. Мне таксама ён спадабаўся. Там ідзе размова у тым ліку і пра мяне. Ну, я пра гэта таксама адкаментую. Займайце першыя рады, бо тут у нас шмат месцаў. Прыходзьце сюды, не бойцеся. Раз, два. Франак Вячорка ледзь не падседзеў Святлану Ціханоўскую. Ледзь не забраў рэгаліі ўсе. Але ж спадарня прэзідэнтка адсядзела ўсё ж такі сваё. Ага. Отстояла сваё месца. Не. Это Петрухин отстоял. Раз, два, три. Не, ён недзе там яшчэ. Окей. Няма? І прэзідэнткі. Нервы здалі у Петрухіна, а мы працягваем. Слухайце, ну такія жарты працягнуцца, калі вы не вернецеся, ведаеце? Спадар Александр пачаў спяваць, я пачала вельмі дрэнна жартаваць. Ну, што будзе рабіць Віталь? Я просто постою. Вам гэта не спадабаецца. Калі ласка, вяртайцеся. Гэта больш бяспечна, чым спяваць. Ну што? Ну што, сябры, абмяркуем крышачку такія працоўныя моманты. Ксюша задавала пытанне, цікава, колькі стоіць гэтая канферэнцыя, да? Уявіце себе, што там была цэлая купа журналістаў, там веліся стрымы, так? У Светланы Ціхановскай, по-моему, два гэтых стрыма сабралі 9, 10, ну, 15 тысяч праглядаў. На Маланке там учора было, ну, на кожным стрыме по 1100. У мяне 10 там за 3000, ну, один стрым. Ну, мне што цікава, якім чынам правадзіўся тэндар. Мне цікава, колькі грошаў, ну, а чаму не, атрымалі вядучыя, ну, Бабін, да, ну, яны ж так яскрава жартавалі. Мяне как бы не чапляе, что там Петрухин там понервничал, ушел. Это просто показывает уровень демократии, ну, якую мы будуем, да, что вось люди поделены, и их, ну, на грандасосаў, которые вось сабраліся перад сваімі донарами, да, показваюць, якія яны типа крутыя, трацяць деньги, і ў той же час беларусаў, того ж Новікова, да, праблемы ў яго, два раза сядзеў у турме, адсылаюць у Беларусь. У Саши Краўчука няма нагі, ну и что, то бок, блядь, на конференцию есть, да нахер эта конференция? Чтобы быть в повестке, что там, ой, Света, там, какая повестка, в чем она заключается, в чем результаты, какие бумаги, документы составлены от этих, блядь, всех встреч, что это принесло, приносит какую-то пользу. Она просто катается. Вот просто как мы сейчас с Ксюшей разговариваем, так и она разговаривает дзеля таго, каб Еўропа разам з нашымі дэмсіламі магла піліць гэтыя гранты. Вось яны так просто размаўляюць, вот што няма ніякіх вынікаў, няма, толькі веерам гэта расходзіцца вось на такія мерапрыемства, якія пасля сябе нічога не оставляюць, потому что яны пустыя. Ксюш, я правильно сказал или нет? Или ты что-то? Всё Я смотрю, так, что я скажу так. Я смотрю, что тебе уже скучно со мной стало, что уже скоро нам пора. Не-не-не, мне не скучно. Да ладно, я если пошутил. честно, мне няма цензурных слов. Я просто сижу с лицом с лица, прабачце, потому что у мяне, вот не хочется матом только ругаться на гэтую ситуацию, потому что вот человеку, у якого проблемы з ногой, там, наколькі я памятаю, ён задаваў пытанне на канферэнцыі, так? Ну. Хорошо. Ну, он задавал Вот, пытанне, да, и, ну, сябры, звярніце увагу, что, блядь, вот всегда, что на координационной раде, везде, везде, блядь, да нет времени ни на вопросы, ни на ответы. Так, блядь, так что вы тогда собрались? Что, если что-то Ну, обсуждать, я это бачу, понятно. Гэта на тое было. А вам же оказали помощь? Я упэўнена, что вам нейкую помощь оказали. Вот там было вот такое, как будто я тут начальница, а ты дурак. Да, Я вспомнила, вось калі шчыра, я вспомнила, калі вось я ходила до нейкай, не знаю, до поликлиники, ці у нейкую, не знаю, одно окно, куды-небудзь. Вось калі там нейкая бабень такая злая, знаете, якая уже ненавидит весь свет, якая вось пытается вот с гэтым синдромом вахтера, пытается неяк узвысіцца, таму што ў яе дома там, не знаю, нелюбімы, некаханы муж, дзеці аболтусы, і вось яна спрабуе хоць неяк быць нейкай важнай, такой уплывовай, і яна вось сидзіць, не знаю, у нейкім акне у рэгістратуры і кажа табе, якой ты дурак, як твоя карточку там, не знаю, страцілі ці нешта такое. Вось у мяне ад таго у пытання быў нейкі такі вайб, што вам же отказали дапамогу. Я впэўнена, отказали. Так ты спытай, якую дапамогу, что люди розныя, ситуации розныя, кто-то с двумя руками, ногами, і у яго голова на плечах, і у яго сем'я, можа, уже уладкавалася за той тэрмін, пакуль ён сидел. А тот человек, увогуле с проблемами такими, что он не может пойти ни доставщиком нейкім, ни на будоўлю, нікуды. И вы кажаце, что ну какую-то вам же оказали. А чым гэты чалавек больш за северынца? Чаму в северынцу там оплатили? Пры ўсёй павазе. Ён добры чалавек, ён шмат рабіў для Беларусі, але ж у яго ёсць рукі і ногі, а ў гэтага чалавека ёсць абмежаванні, і усім плевать просто. І вот я сижу не таму, что мне не цікава, я просто вось, у мяне эмоцыі просто. Я вельмі злая на гэтую сітуацыю, і што яны нават у іншы уваход выходзяць, таму што каб на Петрухіна не патрапіць, каб ён пытанне нейкае не спытаў, не ведаю, не заўважыў, што ў іх там, не знаю, што яны нейкія часы не тыя носяць. І вось яны нават у другі выхад пайшлі ад яго. Ну што гэта за дэмакратыю вы такую будуеце, ребята? І колькі грошай пайшло на гэты гатэль? Гэта ж самы цэнтр Варшавы. Ну, гэта же, ну, вельмі добры гатэль. Мы задали про гэта пытанне, ну, как бы понятно. Вот. И, кстати, тоже вот Алекс тут пишет, что они же не обсуждали, как будут в Беларуси проводить выборы, если их пустят. Про это вообще не было разговора. Да они полностью. И тут правильно люди пишут, что надо как страну из лап Кремля, ну, выдирать, пишет Виктор К. А что-то они обсуждают, что когда они придут. Так им больше нечего обсуждать. Ну, потому что окно возможностей для них — это просто когда, типа, Лукашенко памрэ, а яны прыйдуць. Ну такого ж Ну, такое они не мало. прыйдуць. Там будуць іншыя людзі, якія пад Лукашенко зараз сядзяць і мараць, каб ён здох, прабачце. Таму што такіх, як Лукашенко, ў Беларусі шмат. На жаль. На жаль, гэта не адзіны чалавек. А яшчэ, дарэчы, я прапаноўваю табе не калі-небудзь 20 разоў, колькі там гэта Латушка патрабаваў сказаць дрэннае пра Лукашэнку. Я з задавальненнем магу хоць 30 разоў сказаць, пакрытыкаваць Лукашэнку, каб Латушка прыйшоў на эфір. Вось. Не, он просто говорит, типа, я с тобой буду разговаривать, когда ты будешь там про Лукашенко что-то делать, какие-то эти там передачи. И он просто не смотрит, что я критиковать. делаю, и, ну, он просто не хотел отвечать на мое пытанне. Ладно, давайте перейдем Ну, тогда. ведаю, я просто кажу, что вот я могу прям с счетчиком говорить, как я ненавижу Да этого не человека. надо никаких лишников, не трэба никаких лишников. Так, Серега, ты написал Мельскому по поводу эфира памяти Хащевацкого? Нет, не написал. Так, ну что, давайте тады глянем, что тычыцца помощи. Там, значит, я звярнул увагу на то, что прадстаўніца, блин, забыл, какую, забыл, правда, забыл, может, вспомню, как она говорит: да, мы помогаем как можно, но не всем мы можем помочь. Бля, так подождите, так правильно, так а система-то должна быть, система, чтобы не было вопросов. Одному помогли так, другому так. Это система. Кто год отсидел, так помогли. Кто отсидел 5, так помогли. А то, что вы там помогаете, так а где отчеты? Где это видно, як вы кому помогаете? Ваши такие отчеты, как в Белсоле и как в Байхелпе, такие отчеты. Ну, тогда понятно, почему вы так говорите, что мы помогаем, там о нас критикуют, что там мало мы робим. Ну, так надо не мало, да даже если вы мало робите, главное, чтобы было понятно, что и для кого. А так системы нет, как бы, ну вот и все. Сябры, давайте сейчас глянем видос про пятую панель, которая была посвящена образованию и где сустрэліся группа этой Турарбековой «Наша справа», да, Коза Ностра, по-итальянски это мафия, вот, ну и как они там, ну, я не знаю, там, насчет этого университета ЕГУ, наверное, да, он не белорусский, там и Павел Северини сказал, что нам нужен новый университет, где будет преподавать Водоносова, муж Турарбековой. Слушайте, я наоборот против, чтобы там, я бы не хотел, чтобы мои дети учились А у людей, якая которые адукацыя всю жизнь патрабаваць брали Водоносовой? гранты, и которым на Беларусь, по большому счету, пофиг, потому что они справоздачатся перед грантодателями, и им нужны гранты, а не Беларусь. Так, я думаю, и таких учителей я бы никому не пожелал. Ну, потому что ничего там национального нет. Давайте посмотрим, что говорит Мацкевич Светлана Мацкевич про университет. У ЕГУ создается университет Воловича. І я таксама у арганізацыю гэтага універсітэта была ўключана, але Понимаете, когда мы начинаем создавать вот какую-то такую альтернативную систему, естественно, мы сталкиваемся с вопросом ресурсов. Университеты просто так не возникают. Надо хотя бы для старта как минимум 500 000 евро. И у меня вопрос к нашему гражданскому обществу. Если доноры сейчас продолжают инерционно финансировать ЕГУ, а мы хотим другой университет, как место не там, где учатся студенты, а там, где мы размышляем друг с другом, как пространство нашего мышления. Да? Мы готовы на это сложиться? Собрать этот миллион? Вот, как бы коротко, вся сущность грандососов, да, то есть 500 тысяч, потом миллион уже в конце предложения, потом она Она кажа, что забыла. там не надо учиться, это будет место наших разговоров, блядь, Турарбекова, это, блядь, Мацкевич, ну вы понимаете, то есть кто вам скинет, какой университет, что университет стоит миллион евро, да он стоит в 10 раз больше. Но как она оперирует суммами, да, то есть спокойно, спокойно. Так, я таксама глядзела гэты урывак, Дай типа, мільёнчык. Мільён, паўмільёна туды. Гэта такія вось, можа, яна звыкла да таго, што гэта такія незначительные грошы, што можна туды адправіць, ці туды, ці на Не, ну тут універсітэт, ці просто на пытанне, каму Пане. ён патрэбны, грамадству ці вам? Ці вам, Я грандасосам? скажу на гэты конт, што насамрэч было б добра адкрыць нейкі добры універсітэт, не як ЕГУ, а нейкі сапраўдны, таму што пасля 20-го года шмат прафесароў выехала з Беларусі. І ну, вось я памятаю, напрыклад, з майго ПГУ Кандакоў такі ёсць, ён зараз, наколькі я памятаю, у Сарбоне, можа, нават працуе. Ён дакладна ва Францыі зараз. І вось такія людзі, якія патрэбны нават за мяжой, а есть людзі, якія не ўладкаваліся за мяжой, але ж яны добрыя прафесара былі ў Беларусі, іх шмат. Не вось гэтыя нейкія там Светланы Мацкевіч, якія увогуле невядома хто, а вось сапраўдныя людзі, якія працавалі на гэтай пазіцыі шмат гадоў. І вось так можна было зрабіць універсітэт, але ж гэта трэба было рабіць колькі год таму, 5 хаця бы. Вось. А зараз Ну, гэта просто распіл, яны шукаюць нішу, з якой яшчэ можна нейкія грошы даіць. Вось. Можа, там, а можа, там, а можа, вось мы да Украіны неяк вось зацісаемся і нам заадно грошы дадуць. А можа, універсітэт, на яго нехта грошы дасць, можа, гэта нейкага заінтарэсуе. Вось гэта выглядае толькі так, таму што грошай становіцца ўсё менш і менш, а ртоў шмат. Так, ну да, сябры, вы так, ну будем паскарацца. Не хотели мы сегодня долго быть в эфире. Дзякуй, што вы з намі. Нас глядзіць 124 чалавека, вельмі шмат. Гледзячы, дзякуй всем за данаты, за пытанні, за актыўнасць. Вось, сябры. І зараз мы пераходзім да панелі, якая, ну, напрыклад, мяне як блогера хвалюе больш іншых, таму што я раньше працаваў у СМИ. Вось. И, значит, Латушка сказал на второй день, у него такая была праграма, на што ім трэба грошы. Вось. І он заявіў, што сродкаў, якія выдзяляе ЕС, недастаткова, што для супрацьстаяння расійскай прапагандзе патрэбна іншыя зусім там сумы, параметры падтрымкі незалежных медыа і грамадзянскай супольнасці. Ну вы представляете, ну я просто думаю, ну бля, Пал Палыч, вот смотри, ну, блядь, ну прежде чем просить грошы яшчэ, ну, так, может, нужно оценить, как адпрацавалі папярэднія грошы, колькі медыа атрымоўвалі, што на гэтыя грошы было зроблена, як яны развіліся ці наадварот. І ўвогуле, з каких крытэрыяў Латушка вырашыў, што не хапае грошаў. Я вось зараз вам пакажу маленькі відосік, зацаніце, калі ласка. Так, секу. Вось ён. Пошли в СИЗО и в нет, многие вынуждены работать. Сябры, сорри, ставлю сначала. Это пралка Мошенского ну, говорит про оставшихся в тюрьме политзаключенных журналистов. Прошли в СИЗО, ИВС, колонии. 21 человек все еще сидит. Денег нет, многие вынуждены работать на нескольких проектах, таксовать, работать на стройке. При этом мы выглядим как сектор, который готов. Потому что мы молодцы, потому что мы действительно крутые, потому что мы любим и умеем делать то, что мы делаем. Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. Ну, что вы умееце рэпосціць Белту, ну, гэта ўсе ведаюць, да, без усялякага кантэкста, што вельмі, як бы, я лічу, вельмі дрэнным, таму што, ну, как так? Вось Новый год у Пружанах, там Соболенко со своим шелом, и всё, там Машэнскі меняет одни баночки на другие. Ну, блядь, а где контент? А где палітзняволеныя? А где экономика, которая ідзе в упадок? Ну, вы понимаете, да? І вось Лойка кажа, что журналисты готовы. Всё, они уже готовы к барацьбе, дайце только грошаў. Вось. Хачу, сябры, зараз, ну, не то, что там, типа личное, не личное, хочу поставить вам то, что сказала на конференции Кацярына Андреева, журналістка, которую я вельмі уважаю, паважаю і за яе, як бы, журналісцкія здольнасці, за яе розум, за яе обаяние, как яна добра ладзіла стрымы. Вось. І я у інтэрнэце, по-моему, у Шэрага Кота напісаў ёй такі доўгі адказ, ну, то бок разважанне, што яна там напісала, а што я вот буду выступаць на канферэнцыі, што я там, типа, гэта плохо, неплохо. Ну, глядзіце. Дзень 9 жніўня, як гэта я пайшла на працу і мне здаецца, што не вярнулася дагэтуль, і гэта можа быць праблемай, бо мне не хацелася б назаўжды застацца ў 20-м, і я думаю, што гэта моцна перашкаджала б майму развіццю, маёй прафесійным якасцям. Але таксама вы разумееце, як цяжка гэта пераадолець. Я ніколі не забуду тую атмасферу, у якой мы працавалі 9 жніўня, і я ні аб чым не шкадую. Я лічу, што вось менавіта ў тыя часы наша каманда Белсата працавала максімальна якасна, і мне не сорамна ні за адно слово, сказанае ў эфіры. Что бы я хотел сказать, сябры? Я хотел бы шчыра, я иногда думаю, я хотел бы застаться бы у 20-м годзе, магчыма, назаўсёды, таму што то, што я бачу тут, меня гэта абсалютна не радуе. Вось. Я не ведаю, Каця там, разабралася яна, не разабралася у абстаноўцы. Но калі я ей сказаў на канферэнцыі, когда там стоял: «Катя, здравствуй», яна паглядзела на мяне, як яны все глядзелі. Отворачивали от мяне твары. Вось. Ну, не то, что мне там было непрыемна, мне ўсё роўна. Я просто как бы з гэтага раблю высновы. Ці ведае Каця, во што зараз ператварыўся Белсат? Ці ведае яна? Ці ведае, што ад яе хутка, магчыма, могуць папрасіць коўшык, да, гражданка з польскім паспартам, которая чамусьці з'яўляецца галоўным на тэлебачанні? Ну, в прынцыпе, гэта нармальна. Ну вот што Пятрухін, ціхар, ось там напісана было на Іксе, што я, значыць, здымаю людзей і выкладаю, они просят, каб я іх не здымаў, а я іх здымаю і выкладаю у сеціва, да. Вось, Каця, а калі вось вам дадут такой загад, как это, я не ведаю, хто гэта рабіў, Пялеса, і самае галоўнае, што там няма ніколі, все ананімы. Я разумею там пра адказнасць, да, што, ой, пра адказнасць, пра бяспеку, ну так, блядь, ну, мне просто Мы тоже ведаем непонятно. палову іх журналістаў. Мы ведаем палову. Вось тыя, хто кажа, што ён працуе на Белсат, то чаму яны не падпісваюць гэты артыкул, я не разумею. Як гэта Ну, працуе? ну да. І з Еўрарадыё тое самае. Мы ведаем палову журналістаў. Яны нават не тое, што Ксюша сказала, што кто-то там працуе на Еўрараду. Яны самі кажуць, што яны працуюць на Еўрараду, але ж артыкулы ўсё роўна ніхто не падпісвае. Як гэта працуе? Ну, Ніякай так что, адказнасці ўвогуле да, няма. Так что, Катя, если І як ну, можна чалавека, які адседзеў у лукашэнкаўскай турме, у гэтай катавальні, Не-не-не, блин, Ксюша, Ксюша, няма Ксюша, слова. спокойно, Ксюша, Сказаць, назваць спокойно, кару. Спокойно. Гэта, Няма. Слухай, то, что со мной было, это и с нами с усімі было, гэта было. І нават у сваёй прамове сказала Катя, что я за крытыку, але за канструктыўную, і трэба памятаць, што мы ўсе перажылі. Кацярына, то, што мы ўсе перажылі, гэта наша. То, как мы паводзім себе тут, зараз, калі перад намі сталі выпрабаванні, таму што ёсць жа журналісты, которые былі героямі, да, а потом тут оп, у эміграцыі, і грошы победили, да, ось позвони Саше с Кабановым, паразмаўляй. Без 5 минут был легенда Берестя, мог быть вообще славутым белорусом, стал просто грандососом, который говорит: «А что это я должен отчитываться? Я перед донорами отчитываюсь». Так что, Кацярына, ну, шчыра жадаю вам всяго найлепшага, но просто калі вы будете уваходзіць у зону, публічную зону, готовьтесь да крытыкі, і то, что вы отсидели 5 год, гэта, ну, каго гэта хвалюе? Вы что там думаете, что кагосьці зараз хвалюе то, что там Павел Северынец, который несе дзікуху, что он там отсидел 10, ці гэты Коля Дзядок? Не, толькі то, что зараз, толькі то, что цяпер. Калі вы пошли по гэтаму падзелу ў адзін бок, ну, да, не асуджаю, не асуджаю. Трэба жыць, у вас там супруг сядзіць, дай бог, как бы, чтоб все было добра у вас, но просто будьте готовы к таким пытанням. Ну, самое, что такое простое и дзейснае, то, что делают, ну, грандасосы, это яны просто с Фейсбука выдаляюць, ну, блакуюць і нічога не видят, будто бы нас нет. Но мы-то есть, Катя. Вось, а вы жанчына разумная, я думаю, что вы все разумееце. Ни в коем выпадку не хотел вас чапанули ваши словы мяне, что там вы хотите развиваться. Ну, поглядим, как вы будете развиваться. В любом случае, ну, что-то будет и какое-то развитие будет. Ну и на пасашок, сябры. Што можна рабіць, чаго не можна. Маючы в галаве нашу галоўную основную будаваць у Беларусі стабільную дэмакратыю. Так вось, што не можна рабіць? Не можна дапускаць да ўлады людзей з каштоўнасцямі, супрацьлеглымі нашым. Вот вам Коля вам обрисовал демократию, да, то есть чувак-эксперт. Те, кто с нами не согласен, тот с нами быть не должен и не может. Ну, сябры, вось такая вось атрымалася у нас сёння праграма. Дзякую вам, што вы былі с нами. Зараз я пробегусь по каментарам. Вось, Я хочу адказаць на пару каментароў да мяне адрасованых. Вось я бачу пытанне да мяне, чаму я ўключылася так у павестку. Я скажу, што чалавек, які задаў гэта пытанне, ніколі не быў падпісан на мяне ў твітары. Я заўсёды была ўключана па павестку, і толькі калі я пераехала ў Швейцарыю, я трымалася год ці паўтара ад павесткі, але ж я ўсё роўна каментавала ў твітары сваём усё. Але ж гэта было на малую аўдыторыю, але я ўсё роўна была ў дыаспоре у швейцарскай. Да гэтага я была у Вільне, у літоўскай дыяспоры. Да гэтага я была, вось як я пачала пасля пасадкі Бабарыкі, вось я пасля гэтага ні разу не спынілася і заўсёды была, але ж у мяне была жывая маці. А год таму моя маці памерла, і ў мяне нет ніводнага увогуле нейкага інструмента ціску у Беларусі. Нават мои сябры ўсе з'ехалі з Беларусі. Таму я могу зараз сказаць, што хачу. Раней я троху сябе абмяжоўвала. А зараз мяне нічога не трымае. Вось, і нічога у Беларусі у мяне не засталося. У мяне аднялі Беларусь, і таму вось я кажу, што кажу. А я заўсёды была нераўнадушным чалавекам. Вось. Неяк так. І яшчэ я хочу адказаць про Мілінкевіча і універсітэт. Там дадалі тое, што як я адношуся да Мілінкевіча, пра мёртвых, як кажуць, либо добра, либо ніяк. Либо толькі праўду, вось, хотела бы толькі праўду. Тое, што яго універсітэт, так названы універсітэт, існаваў, гэта не універсітэты, гэта нейкія курсы. Вы можете зайти на яго сайт, ён не абнаўляўся пару год, але ж, я так і разумею, фінансаванне там было нейкае ўсё роўна. І там просто курсы нейкія, даже нават не курсы, а вось просто нейкія лекцыі ад нейкіх людзей, асобныя, ніяк не звязаныя, то есть просто ты нешта праслухаў. Гэта універсітэт такі ж, як вось нас с Сергеем можна назваць паўнавартасным СМІ, вось настолько же прыкладна. Таму вось гэта, мне кажется, характарызуе Мілінкевіча як чалавека, які казаў пад шыльдачкай, што ў яго універсітэт, а там нейкія курсы, і вось такі ён і застаўся. А яшчэ я на памяць напомню вам, што ён быў саветнікам Светланы Ціхановскай, і гэты фактор таксама не ў яго пользу кажуць, але ж чалавек помер, і я Ну ўсё. что, давай почитаем каментары. Сегодня вельмі шмат каментароў. Я просто не понял, либо модераторка работае, працуе на, ну, как бы я не бачу ніякіх, ну, находов ботов. Вот. Красулин совсем обнаглел. Так, про одно еще в сентябре 2020 года начали говорить, и по сей день люди не знают, куда обращаться. Ну да, так это у них это самое лепшае по распылению, марнотравству грошай, чтобы было ничего не понятно. Тихановская говорит или вот эти, блин, все забываю, как же инициатива называется. Так вот, есть много отправных точек входа. Какие отправные точки, блядь? Ты пока пойдешь по этим точкам, ты вообще потеряешься. Пойти к Кулеше, он там тебе проездной талончик даст, там, да, на месяц, там, еще к кому-то, блин. А если ногу надо, а если операцию делать? Да вы что? Вот, например, Кате Андреевой, ну, дай бог, они сделают все, что нужно. А другому нет. А почему? А почему-то надо прописать, ну, так это уже давно надо было сделать. Но тогда они же на этом как бы зарабатывают себе тянут. Себе зубы вставляют, да, у этого, у Лявончика, например. Или у того же, ну, блин, где спадар блогер взял гроши на iPhone? Слухайте, значит, Костусь, если вы про меня говорите или про Кабанова. Кабанов мне посоветовал купить iPhone. Мне были сборы, и были мне фонды давали грошы. Я купил iPhone. Вось, для того, чтоб з ім працаваць. Вось. В самым пачатку, калі я прыйшоў, адразу яго купил. Если бы, честно говорю, Кабанов мне не, ну, на уши не сел, я бы купил бы простой, ну, не простой телефон, хороший, но смартфон. Так, а что им мешает? Где А мне яшчэ хочацца дадаць, што ўсё-таки ты працуеш на некалькіх працах, помимо блога у Не, цябе не, есть Ксюша, я зарабляю вельмі мало, дзякуй табе за Я ведаю, дапамогу. але ж ты працуеш, у адрозненне ад некаторых людзей, я ведаю. А, ну, не, то, что я працую, я там зарабляю мало на этих статистах, где там, на Разумею. Ютубе. Але ж неяк гэта я хочу дадаць да каментара Такарчук, якая казала, як яна пашет на двух каналах. Бедная пашет, раз в неделю видос выходит. Вот так. Не, ну она же на Всё. Франакогранте сидит, и что там ей, она павінна атрымоўваць не меньше, чем 2500 евро, ну, по гэтым дамоўленасцям там. Петрухину нельзя в Беларусь, да? Добра. А Лука, так, хорошо, Лойка и Андреева. Так, ну, слушайте, по национальному признаку вообще не оцениваю людей. Вот, все национальности есть люди хорошие, есть, ну, разное. Ёсць і беларусы дрэнныя, ёсць і беларусы добрыя, ёсць беларусы цудоўныя, як Пазняк, а ёсць, прабачце, АМОН і Лукашенко, якія ўвогуле, тьфу, жаль, што я беларуска, калі вспоминаю, што яны беларусы. Вось. Кабанова не Таму пригласили на нацыянальнасць не мае. Да, не, национальность нет, по этому признаку я шчыра кажу. Вось. Пра эміграцыю мы, может, пагаворым там калі-небудзь, да, я выскажу там свои меркаванні пра імміграцыю, да, но не про национальность, там, кто еврей, кто узбек. Кабанова не пригласили на конфу. Я думаю, что его пригласили. Кстати, вы звярнулі увагу, там не было ни Шапарова, ни Беспалова, ни этого красномордого Миколая, да, Масловского. Они, блин, они же блогеры революции. Что они там не... Почему их там не было? Почему яны не качали? Что им перестали, что ли? Паштет пашет на двух. Ага, два. Никого не блоковала. Ого. Хорошо. Аднапакаёўку ў Польшчы ці ў Літве здымаць — гэта 700 тысяч евро на месяц с коммунальными. Нет, скажу, что в Польше я снимаю, вот вам говорю, за 300 евро у меня это кавалерка, где-то 30, блин, ну, короче, кавалерка, кухня, комнатка, я плачу 300, 350 евро в месяц. Это как тебе Але ж найдёшь? Гэта Вроцлаў, а у Варшаве сапраўды будзе ад 700, ад 700. Ну так слухай, вот Витек со мной жил, он поехал в Бялую, за 600 злотых снимает. Ну все, там с печкой, две комнаты у него. Маленькие это. Заработаю миллион, открою YouTube Петрухе. Ну я уже к тому времени сдохну и, возможно, уже буду работать на этом, на водителем либо с Павлом, либо с кем-то другим. Вось. Так што, сябры, дзякуй вялікі вам за тое, што вы сёння былі з намі. Яшчэ раз вам хачу нагадаць пра, так, а я уже удалил, про працу водителя. Блин, тогда уже пишите в личку, кто только сейчас подошел, сколько нас глядит человек. У Павла Козлова, вот, о, 119 человек. Вот, работа водителя категории Б. Подписывайтесь на телеграм-канал. Вот, если хотите поддержать свободную журналистику, можете угостить меня кофе, как любит говорить Оля Токарчук, да, вот там вверху красная, как она называется, ссылограмма. Вось. QR-код. Вам, да, QR-код. Вам усім вялікі дзякуй. Жыве Беларусь, слава Украіне, Боже, храни Америку, нех жыве Польска. Ксюша, что там про ты? Всё? Жыве Беларусь, ставьте падабайкі, шэрце эфіры, прыходзьце на следующие тыдні і заўтра глядзіце эфір. Вось. Дзякуй вам вялікі усім. Да пабачэння.